Здароў. Сёння 8 дзецембер, снежня, во. І гэта 11 дэвлог, дык мякка кажучы, няшмат. Справа ў тым, што я крыху падзаебаўся і неяк, ну, але але я споўніўся сілаў і абяцаю на наступным тыдні ўжо прям жорстка ебашыць, рабіць, нешта зрабіць нават. Магчыма. Першае, што было зроблена, гэта блакаванне UI падчас анімацыі атакі. То бок, калі вось гэта адбываецца, то можна заўважыць, што ўсё цяпер яно шэранькае. Да, яно все адно можна націснуць, хоць у нас нікога няма, гэта на будучае ўжо праблема, але можна заўважыць, сапраўды, пакуль анімацыі адпрацоўваюць, яно будзе не interactable. Яшчэ на папярэднім тыдні я быў дадаў аліясы для чытоў, каб тыпу карацей пісаць, каб не трэба было паўнавартасна пісаць spawn unit, яго поўны айдішнік, каб можна было меней, власна, зноў жа напісаць. Але на гэтым тыдні я зрабіў аліясы для аліасу. Вот каб можна было ўвогуле там две літары, тест enemy, ну, SE, тест enemy, ой, ён заспаўніўся, ура. Spawn enemy, ягоны айдішнік, там spawn teammate, ягоны айдішнік. І вось мы іх так можам цяпер спаўніць проста двумя літарамі. Яно хіба тупа, але пакуль што чытоў у мяне мала, таму я для таго, каб спрасіць сабе жыццё, дадаў такі аліяс на аліяс. Яшчэ крыху змянілася ўнутрашняя структура таго, як яно працуе, то бок давай спрабую заілюстраваць. Першапачаткова, калі я імплементаваў вот Xscaler, я хацеў зрабіць такім чынам, што вось у нас ёсць чувак, ён наш, ён добры, ён пасміхаецца, але не бачна. І вось ён трымае свайго апанента. І гэта ягоны вораг. І вось, а ён ужо будзе злы тут. Чувак, таксама ён будзе супраць яго біцца. Але потым з часам я падумаў, што ну хуйня рабіць вот это, што там нейкі ён трымае гэтага апанента, яно нязручна, а апанент тады яго не трымае, якая што за хуйня. У выніку вырашыў вынесці крыху такую абстракцыю, адбылася эвалюцыя, то бок з'явіўся асобна вот гэты кантэйнер, который маў два кантэйнера, то бок асобна ўжо тим-слот, і ў ім ужо кантэйнер зноў жа пад ворага і пад нашага чувака. І такім чынам у нас атрымоўвалася, што да, яны там можа спасылацца на две энціці, а можа на вось гэта, напрыклад, не спасылацца, і тады ён типа будзе тут пуста проста, і ў слаце нікога няма. Але калі я імплеменціў адну з наступных фіч, то у меня возникла праблема з тым, што ну гэта хуёва, гэта нязручна. Калі так падумаць, гэта не дужа ECS-на. Увогуле у ECS праблемна ствараць хоць якуюсь структуру за конт таго, што ў нас вось уся наша гульня гэта проста звесткі, яны проста вот так вот сабе болтаюцца, і нам з гэтым вельмі весела, звычайна, але не тады, калі нам трэба нейкую такую хуйню рабіць, як у меня тут адбываецца. Значит, калі я імплеменціў адну фічу, а менавіта каб запаўняць гапы між ворагамі, што, напрыклад, у нас вот здохне гэты тиммейт, і тады мы хочам, каб вот гэты тиммейт туды перайшоў, а не вісеў просто дзесьці ў паветры. І вось каб гэта зрабіць, зноў жа мне давялося шмат папярдоліцца з гэтымі кантэйнерамі, і таму я вырашыў увогуле зноў памяняць гэтую структуру. Цяпер у нас больш няма нейкіх кантэйнераў, кожны слот адказвае сам за сябе, ён сам сабе думае, дзе сябе трымаць, і просто дадаліся дадатковыя кампаненты на тое, што вось слот position, вось дзе мой, там вот слот індекс ягоны, там можна яго да, памяняць, і ён зламаўся, таму што іх ужо ёсць. Да, так просто не патрымаецца. Вот 1, 2, 3, і значит, калі тут напісаць 4, ён перайдзе. Фурыл, ніхуя сабе, без анімацыі, таму што не ўключана анімацыя. Ну, короче, неважна. І уласна, што ж я яшчэ зрабіў сапраўды? Індзіт я дадаў гэтае запаўненне гапу між ворагамі. Вось тут ён другі, вот тут у меня дэбаг выводзіцца, што вось першы, вось чамусьці тут трэці наступны, і вось пасля гэтага другі. Ну, хоць это... Вот давайте зараз вот этому другому юніту скінем хп на 0, каб ён здох. І у нас все паламалася. Блядь. Яно чамусьці паламалася, але раней яно працавала. Я не ведаю, што за гамно. Я з гэтым разбяруся, абяцаю. Чамусь яно паламалася. Калі ісці па чейнджлогу, то гэта ўсё было зроблена, але проста цяпер у працэсе у мяне яшчэ реворк спаўну юнітаў, ён фактычна гатовы, значыць цяпер будзе крышачку іншая логіка, што у нас проста будзе набор юнітаў, і мы можам іх ужо спаўніць незалежна ад таго, дзе яны хочуць быць.
То бок 99% ўсё адно будзе разбіццё, што вось гэтыя юніты яны заўсёды цімейты, гэтыя юніты яны заўсёды ворагі. Але вот дзякуючы гэтаму мы можам напісаць SE, што значыць spawn enemy, і тут прапісаць круг. Тока з 2 О, а не 3. Тады сапраўды у нас адбудзецца здрада, і наш цімейт заспаўніцца ў ворагаў, але мы таксама можам ім адпосціць і заспаўніць ворага у нас. І ура, ён заспаўніўся, яны нават будуць пиздзіцца. Сапраўды. Ашалець. О, цяпер яны парухаліся. То бок чамусьці яму не падабалася. Ай, хіба з-за таго, што ён заспаўніўся, ён здох. Кароч, хуйня, трэба нешта з гэтым рабіць дакладна. Вось. Бо гэтым я буду займацца ўжо на наступным тыдні. А на гэтым у мяне ўсё. ББ.